Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Карповіча. Троллейбус накіроўваецца ў дэпо нумар 1 па вуліцы Савецкай. Прыпынак. Вуліца Карповіча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Сялянская. Троллейбус накіроўваецца ў дэпо нумар 1 па вуліцы Савецкай. Прыпынак. Вуліца Сялянская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Плошча Леніна. Троллейбус накіроўваецца ў дэпо нумар 1 па вуліцы Савецкай. Прыпынак. Плошча Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Цырк. Троллейбус накіроўваецца ў дэпо нумар 1 па вуліцы Савецкай. Прыпынак. Цырк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Фабрыка 8 сакавіка. Троллейбус накіроўваецца ў дэпо нумар 1 па вуліцы Савецкай. Прыпынак. Фабрыка 8 сакавіка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Універмаг Гомель. Троллейбус накіроўваецца ў дэпо нумар 1 па вуліцы Савецкай. Прыпынак. Універмаг Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Універсітэт імя Францыска Скарыны. Троллейбус накіроўваецца ў дэпо нумар 1 па вуліцы Савецкай. Прыпынак. Універсітэт імя Францыска Скарыны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Гасцініца «Турыст». Троллейбус накіроўваецца ў дэпо нумар 1 па вуліцы Савецкай. Прыпынак. Гасцініца «Турыст». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Рамбытэхніка». Троллейбус накіроўваецца ў дэпо нумар 1 па вуліцы Савецкай. Прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства «Рамбытэхніка». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Цімафеенкі. Троллейбус накіроўваецца ў дэпо нумар 1 па вуліцы Савецкай. Прыпынак. Вуліца Цімафеенкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Чангарскай дывізіі. Троллейбус накіроўваецца ў дэпо нумар 1 па вуліцы Савецкай. Прыпынак. Вуліца Чангарскай дывізіі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Прадпрыемства «Гарэлектратранспарт». Канцавы. Троллейбус накіроўваецца ў дэпо нумар 1 па вуліцы Савецкай. Прыпынак. Прадпрыемства «Гарэлектратранспарт». Канцавы.